Уладзімір Караткевіч. Заяц варыць піва. Туман плыве з нізіны сівы над нівай голай і пустой. Глядзіце, заяц варыць піва, жартуюць людзі між сабой. А я ведушчым бачу зрокам, як ён прысеў каля агню, трыгубы, шэры, касавокі, і піва варыць з ячмяню. Яліна іскрамі страляе, а ён прыладзіў кацялок і трэскай варыва мяшае, каштуе, сплёвае на бок. І піва заяц варыць густа, а на закуску бурачок, трава, заечая капуста, галіна сінавых пучок. З зайчыхай вып'юць памаленькай і дзеткам трошкі паднясуць. Пужлівым галаском таненькім цвіцела морква завядуць. Пабачыш, не гані з абсады, дай хоць на гэты дзень спакой. Павінна ж быць і ў зайца радасць перад халоднаю зімой.